Ад сённяшняй выцячкі ў лес многа спадзяванняў не меў. Ну, думалася, прайдуся пару-тройку кіламетраў, наталюся пахам лясных выгодаў, мо грыб які стары нагамі падаб'ю, а той падыму. Балазя Яндекс са сваім новым сервісам дожджу не прадказваў, і я скіраваў свой 405-й пыжык у недалёкі лес пад назовам Чорны ручэй. Запаркаваўся ў сваім звыкла патаемным месцы і рушыў паціху па лясных сцяжынках. Лісце ўжо даўно апала долу і нават набрыяла вільгаццю, стаўшы цьмяным і шэрым. Дзе тут ужо грыб той убачыш, мо калі толькі выпадкова ўзаб'ешся. А не, вунь блішчыць нешта, як зорка праз прасвет у хмарах. І то праўда, лісічка выслізнулася праз ламачча. Ай, ды ты тут не ў адзіноце, вунь яшчэ выцягваюць шыйкі і як бы просяцца да мяне ў вядзерца. Пачаў кругамі хадзіць. Не, больш няма. На ўзлеску напаткаў купку маслюкоў, ды ўзяў толькі 2. Яны звыкла амаль усе чарвівыя. Раз-пораз пстрыкаў фоцікам, калі траплялася ладная карцінка. Пачаў пазіраць на гадзіннік, усё-ткі 2 лістапада, дзень імкліва карацее, ды і да ног ужо паціху стома дабралася. Як заходзіў у лес, звярнуў увагу на зацятае завыванне нейкай сельгасмашыны і падумаў: во добра, будзе арыенцір, калі на кірунак страчу. Спусціўся ў нейкую лажбіну з мноствам пнёў і вываратняў пасля буралому. Гляджу, пад нагамі старая апенька, а вунь яшчэ адна, 2 дзясятак. Аж зашчымела ад прадчування ціхага палявання. Няўжо я не дарма сёння ў лес рушыў? Так яно і ёсць. Люблю я апенькі збіраць. Не таму, што іх шмат, і нарэзаць можна і кошык, і торбу, і нават зняць кашулю. Проста апенькі настолькі прыгожыя і нават здаюцца нейкімі пяшчотнымі, што кожную з іх хочацца пагладзіць, перш чым зрэзаць і забраць з сабой. Дарога дамоў далася лёгка, і мне, і пыжыку. Гэта я хадзіў па лесе, і ён жа стаяў і чакаў на мяне. Ёсць адна не зусім для мяне прыемная рэч у грыбной эпапеі. Іх жа яшчэ трэба перабраць. Затое той водар ад грыбоў, што кіпяць і булькаюць на агні, варты таго, што трохі трымцяць ногі і просяць адпачынку. Так і хочацца сказаць: грыб на табе, дзядзька.